Добрый дзень, паважаныя слухачы. Сёння ў нашым праекце гаворыць кніга пра Беларусь. Назва яе «Адкуль пайшлі птушкі. Легенды і паданні зямлі беларускай». У кнізе сабраныя беларускія народныя легенды, якія адпавядаюць пра ўзнікненне птушак, тлумачаць характэрныя асаблівасці іх знешняга выгляду і паводзін. А зараз паслухайце, калі ласка, легенду «Адкуль бусел». Было гэта вельмі даўно, калі яшчэ і людзей было мала, а па зямлі тады хадзіў Бог. І вось захацеў ён ачысціць зямлю ад усяго непатрэбнага. Кожнаму даў па заданні. І Сцяпану заданне трапілася. Пазбіраў Бог усіх жаб, вужоў, гадзюк у мяшок і загадаў яму аднесці і ўтапіць гэты мяшок у рэчцы. І наказаў Сцяпану, каб ён не адкрываў мяшка, пакуль не дойдзе да рэчкі, а каб укінуў у яе, ды і ўсё. Сцяпан і панёс. Нёс, і захацелася яму ўсё ж такі паглядзець, што даў яму Бог несці. Не ўцерпеў, ды развязаў мяшок. І ўсё тое плюгаўства вылезла з мяшка і распаўзлося па свеце. Стала Сцяпану вельмі сорамна. Захацеў ён прытаіць свой учынак ад Бога. Але хіба ж ад Бога можна што схаваць? У пакаранне Бог зрабіў яго буслом і наказаў, што будзе ён ім да таго часу, пакуль не вылавіць усіх жаб, вужоў і аваднёў. А нос і ногі бусла так і засталіся чырвонымі ад сораму. Вось з таго часу і ходзіць бусел па балоце, усё збірае і збірае тое плюгаўства за сваю залішнюю цікавасць. Выданне прызначана для ўсіх, хто цікавіцца фальклорнай спадчынай нашай краіны.